Добрага ранку усім глядачам Добраранка. Рады зноў бачыць перад экранамі усіх аматараў нашай праграмы. Гэты незвычайны святочны дзень. А што сёння за дзень? Сапраўды, што сёння за свята? Ага, не ведаеце? Не ведаем. Тады слухайце і запамінайце, а можете нават запісаць. Ой, Кася, мы на памяць не скардзімся, запомнім. І вы, сябры, запомніце і не забудзьцеся павіншаваць усіх са святам звычайнага дня. Свята звычайнага дня? Ты штосьці наблытала. Такога свята дакладна не існуе. Свята гэта абавязкова незвычайны дзень. Ды нічога не наблытала. Гэта вы, разумнікі, памыляецеся і не хочаце прызнаць, што не ўсё ведаеце. Кася, не крыўдуй, мы разумеем, што ўсё ведаць немагчыма. А сядзець на дзьмуту ў святочны дзень не вельмі добрая ідэя. Ага, прызналі, што дзень сёння святочны. Я пра яго, між іншым, першая прачытала і спецыяльна назву вывучыла. Як яна гучыць? Паўтары яшчэ раз, калі ласка. Сёння свята звычайнага дня. І што нам цяпер рабіць? Я, напрыклад, не разумею. Калі дзень звычайны, нічога асаблівага не трэба, а калі святочны, дакладна вядома, яго трэба адзначаць. Ну так, на свята трэба дарыць падарункі, віншаваць, накрываць святочны стол. А як адзначаць свята звычайнага дня? Эх, вы, разумнікі, што вы без мяне рабілі? Я і аб гэтым даведалася. Зараз вас адухоўваць буду. Ну дык гавары ўжо хутчэй. У гэты дзень трэба рабіць усё, што вы рабілі ў святочны дзень. І падарункі дарыць, і віншаваць родных і сяброў, і стол накрываць. А, я зразумеў. Просто на сённяшні дзень не прыходзілася ніякага свята. І хтосьці, каму стала сумна, вырашыў адзначыць звычайны дзень. Ці хтосьці проста вырашыў выправіць сваім сябрам настрой, ці падрыхтаваў прыемныя падаруначкі і прыдумаў, з якой нагоды іх уручыць. Хутчэй за ўсё так і з'явілася свята звычайнага дня. А ў мяне яшчэ ёсць вельмі важная інфармацыя пра гэты дзень. Яго можна адзначаць та-дам! У любы дзень года, калі вам захочацца наладзіць свята. Так, гэта значыць, што любы дзень можа стаць святочным па ўласным жаданні? Ну, вядома, таму сённяшні дзень і называецца яшчэ «Прыдумай сабе свята». Здорово! Любы дзень можна прызначыць святочным. Была б фантазія. Ці падаруначкі. Вось як толькі, напрыклад, у вас для мяне з'явяцца нейкія сюрпрызы, адразу абвяшчайце свята звычайнага дня і ўручайце іх мне. А ў адваротны бок гэта правіла працуе? Безумоўна! Калі я вырашу вам што-небудзь падарыць, я таксама зраблю гэта і не буду чакаць падыходзячага свята. О, я яшчэ прыдумала! Што? Ой, усё ж я геній. Гэта ж можна кожны дзень святочна апранацца. І калі хтосьці здзівіцца, можна растлумачыць, што я так апранаюся ў годар свята звычайнага дня. І ты кожны дзень будзеш апранаць бальную сукенку і на вуліцы гуляць, і на ровары катацца? Ой, ну так, згодная. Бальная сукенка на кожны дзень будзе нязручнай. А калі мне вельмі захочацца апрануць яе, я абвяшчу дзень святочным і з'яўлюся ў Добраранак, як на баль. Ну, Кася, ты добра прыдумала. Думаю, такая ідэя амаль усім дзяўчынкам спадабаецца. А моя ідэя спадабаецца ўсім без выключэння гледачам Добраранка. А яна таксама святочная. Яшчэ якая! Я прапаную ўсім у гонар свята звычайнага дня паглядзець вясёлы і цікавы мультфільм. А потым яшчэ пра незвычайныя святы пагаворым. У мяне ёсць чым вас здзівіць. Так, мульцікі паглядзелі, вернемся да размовы пра святы. З задавальненнем. А адкуль увогуле з'явілася традыцыя нешта святкаваць? Калі яна з'явілася? Я ведаю адказ на гэтае пытанне. Ну давай уже, разумнік, дэманструй свае веды. Ім ужо, напэўна, у галаве тваёй цесна, так што выпускай. Увогуле святы з'явіліся яшчэ ў самыя старадаўнія часы, калі вакол вогнішча танцавала разам усё племя. З цягам часу простыя танцы сталі праводзіць з нейкімі мэтамі, каб улашчыць агонь, адзначыць удалае паляванне. Да танцаў сталі дадавацца нейкія рытуалы і абрады. А ўжо потым з'явіліся святы, якія праводзіліся кожны год у адзін і той жа дзень у гонар якой-небудзь буйной падзеі. Гэта цікава.
Так і уяўляю свой дзень народзінаў перад вогнішчам. А ў падарунак косткі мамонта замест барабанных палачак. Ну що, посміялися і хопить. Давайте настройвайтеся на сур'ёзны лад і слухайте мою наступную інфармацію про святы. А про святы, вядома, можна слухаць толькі сур'ёзна. Так, нават прыказка такая ёсць. Смех – справа сур'ёзная. А я не зразумела, гэта вы мяне кпіце? Не буду тады вам нічога расказваць. Кася, ну не крыўдуй, мы ж про святы гаворым, а ты такая надзьмутая. Ну давай ўжо дзяліся сваёй інфармацыяй. Ну, добра. Угаварылі. Ведаеце маю дабрыню. Я вам знайшла яшчэ адно свята, якое можна і нават трэба сёння адзначаць. Дзень адпраўкі вестачкі вясне на паветраным шарыку. Нічога сабе! Які смешны дзень! Ха. І што нам трэба рабіць? Што пісаць во сне? Як што? Каб яна хутчэй станавілася сапраўднай, цёплай і сонечнай. А потым трэба надзьмуць некалькі паветраных шарыкаў, так? І прывязаць да іх свае запіскі. Правільна, Лесік. І застанецца толькі выпусціць гэтыя шарыкі ў неба і чакаць надыходу цяпла. Ну, Кася, ты проста нейкі унікум. Такія дзівосныя свята адшукала. Так, я зрабіла, як кажуць, ваш дзень. А вы зрабіце мне хутченька падарунак. Але ў нас нічога няма. Мы ж пра твае святочныя планы не ведалі, таму не падрыхтаваліся. Так, а я, здаецца, знайшоў выйсце. Мультыплікацыйны падарунак падыдзе? Ой, ну што з вамі зробіш? Падыдзе, вядома. Тады глядзім разам з гледачамі цікавы дабраранкаўскі мультфільм. Ну што, калі дазволіце, я вам яшчэ пра адно цікавае свята раскажу. Яшчэ пытаешся, расказвай хутчэй. Ну, адкуль я ведаю? Можа, вам мае жартаўлівыя размовы надакучылі? Можа, вы ўжо хочаце аб нечым сур'ёзным паразмаўляць? Ой, Кася, сур'ёзнага нам і ў школах хопіць. Давай ўжо дзяліся сваёй інфармацыяй пра святы. Што мы яшчэ можам адзначыць сёння? Дзень сумнага ашляня. Ну, цікава, ёсць і такое свята? Ёсць! Магчыма, яго так назвалі у гонар ашляняці Іа, сябра мядзведзіка Вінні-Пуха з вядомай казкі Алана Мілна. Іа сумаваў, таму што згубіў свой хвост. А калі вы яшчэ не чыталі гэтую казку, абавязкова прачытайце. Сёння якраз падыходзіш і для гэтага дзень. Кася, расказвай, як жа святкаваць дзень сумнага асляня? Трэба вельмі уважліва паглядзець на тых, хто побач. І ўсім, хто чамусьці сумуе, паспрабаваць узняць настрой. Суцешыць, прапанаваць дапамогу, так? Каб да вечара вакол вас не засталося аніводнага сумнага ашляня. Гэта такое добрае свята. Ну, Кася, зноў ты нас здзівіла. А калі хтосьці з нашых гледачоў зараз адчувае сябе крышачку сумным, мы пачнем гэта становішча выпраўляць зараз жа. І я нават ведаю, як. Ты малайчына, Лесік. Сябры, глядзіце яшчэ адзін вясёлы ранішні мультфільм. Цікавы дабраранак сёння атрымаўся. Мы шмат пра што паспелі паразмаўляць. Надышоў час адпраўляцца ў садкі і школы. Але не забывайцеся, што можаце сёння павіншаваць сваіх сяброў са святам звычайнага дня. І пачытайце разам казку Алана Мілна пра Вінні-Пуха і яго сяброў. Развесяліце тых, хто вырашыў сёння чамусьці сумаваць. І не забывайцеся, што мы сустракаемся з панядзелка па пятніцу зранку. У нашым дабраранку! Не праспіце! А напрыканцы праграмы для ўмацавання добрага настрою яшчэ адзін ранішні вясёлы мультфільм.